На конкурс IT-майстар у намінацыю штучны інтэлект у адукацыйным працэсе прадстаўляецца работа стварэнне аккаунта літаратурнага персанажа сродкамі нейрасетак як альтэрнатыўны спосаб характарыстыкі героя. Аўтар праекта Батура Тацяна Александровна, выкладчык беларускай мовы і літаратуры установы адукацыі Гродзенскі дзяржаўны каледж галіновых тэхналогій. Актуальнасць дадзенай тэмы абумоўлена некалькімі фактарамі. Па-першае, сацыяльныя сеткі сталі неад'емнай часткай жыцця сучаснага чалавека і аказваюць велізарны ўплыў на фарміраванне светапогляду, асабліва сярод маладога пакалення. Па-другое, назіраецца зніжэнне цікавасці навучэнцаў да класічнай літаратуры і чытання ў цэлым. Па-трэцяе, рэсурсы штучнага інтэлекту становяцца ўсё больш папулярнымі і адкрываюць новыя магчымасці для іх укаранення ў адукацыйны працэс. У сувязі з гэтым пошук новых, нестандартных падыходаў да аналізу літаратурных твораў з выкарыстаннем сучасных тэхналогій становіцца асабліва важным. Мэта праекта – ахарактарызаваць літаратурнага героя праз стварэнне яго аккаунта ў сацыяльных сетках, выкарыстоўваючы кантэнт, згенераваны нейрасеткамі. Для дасягнення пастаўленай мэты былі вырашаны наступныя задачы. Першае – выявіць ключавыя характарыстыкі вобраза літаратурнага персанажа. Другое – згенераваць кантэнт для публікацыі з дапамогай рэсурсаў нейрасетак. Трэцяе – стварыць і аформіць аккаунт героя твора. Практычная значнасць працы заключаецца ў тым, што прапанаваны падыход можа стаць эфектыўным інструментам для актывізацыі цікавасці навучэнцаў да чытання і больш глыбокага аналізу літаратурных твораў. Стварэнне віртуальнага аккаунта дазваляе наглядна прадставіць вобраз героя, яго думкі, пачуцці і ўзаемаадносіны з іншымі персанажамі, што спрыяе лепшаму разуменню твора ў цэлым. Акрамя таго, выкарыстанне штучнага інтэлекту ў адукацыйным працэсе адпавядае сучасным тэндэнцыям лічбавізацыі і павышае матывацыю навучэнца да навучання, а таксама магчымасці нейрасетак спрашчаюць стварэнне кантэнту для аккаунтаў. Дадзены праект доўгатэрміновы і дзейнічае на пастаяннай аснове. Аккаунт галоўнага героя аповесці ў палескай глушы быў створаны ў студзені 2024 года. Вашай увазе прапануецца інтэрактыўны вучэбны матэрыял аккаунт Андрэя Лабановіча, створаны на пляцоўцы Instagram. Усе фотаздымкі ўнікальныя, бо згенераваны выключна з дапамогай штучнага інтэлекту. Андрэй Лабановіч – галоўны герой трылогіі Якуба Коласа «На ростанях». Ён з'яўляецца шматграннай цікавай асобай. Прааналізаваць яго вобраз мы вырашылі нестандартна, аформіўшы яго асабісты аккаунт. Тут кожны пост прысвечаны пэўнай дэталі, якая тычыцца вобраза героя. Звернемся спачатку да аватаркі. Прыклад промпта ў нейрасетцы Леанарда, які мы фармулявалі для генерацыі партрэта Андрэя Лабановіча. Леанарда працуе на англійскай мове. Малады настаўнік вельмі адказна ставіўся да сваёй працы. Дзяцей стараўся зацікавіць вучобай, павысіць іх матывацыю. Для генеравання ілюстрацыі вучобы дзяцей у школе мы выкарыстоўвалі нейрасетку Bing. Вось прыклад промпта для генерацыі вучняў у школе. Лабановіча заварожвала прырода Палесся, а візітнай карткай Палесся, яго адметнай рысай стала бясконцае балота. Некалькі публікацый прысвечана менавіта палескаму балоту. Жыццё сутыкала Лабановіча з рознымі людзьмі. На першым месцы, канешне, гэта яго каханая Ядвіся. Генерацыя партрэта Ядвісі адбывалася ў нейрасетцы Леанарда. Для фармуліроўкі промпта мы выкарыстоўвалі цытаты з аповесці. Вось як пісаў пра Ядвісю Якуб Колас. Стройная чарнявая дзяўчына гадоў 16. Яе круглыя цёмныя вочы то радасныя, то крыху як бы засмучаныя. А яшчэ нейрасеткі дазваляюць ажыўляць фатаграфіі. Вось для Ядвісі мы выкарысталі праграму Cut-Out і змаглі ўбачыць яе ўсмешку і прамяністыя вочы. З яе вачэй так і сыпаліся іскры смеху. Сімвалам кахання Лабановіча Ядвісі стала дрэва груша. Мы выкарысталі функцыю нейрасеткі Кандзінскі, які прапанаваў нам стварыць анімацыю. Вось што ў нас атрымалася. У відэароліку адлюстроўваецца жыццёвы цыкл грушы сімвала. Спачатку она ярка зацвітае, потым паспяваюць першыя плады, і ў канцы мы бачым зламаную, засохшую грушу. Кожны пост у Instagram – гэта асобны творчы прадукт. У ім цесна пераплятаюцца 3 складнікі – фотаінсталяцыя, тэкст і хэштэгі. Суправаджальны тэкст закліканы растлумачыць карцінку і часцей за ўсё бярэцца ў выглядзе цытат або проста аўтаматычны подпіс. Акрамя гэтага, шмат ёсць дзе каментарыяў. Вучні пішуць свае заўвагі і рэмаркі. Шмат публікацый прысвечана палескай вёсцы. Тут і драўляныя хаты, і брудныя вуліцы, і заняткі людзей. Вось прыклад промпта для генерацыі апісання вечара ў вёсцы Цельшына. Выява аформлена ў нейрасетцы Bing. Цікава, што нейрасеткі часта дапускаюць недакладнасці, так званыя нейраляпы. Дзецям можна даваць заданне ў пошуку гэтых нейраляпаў. Адказы яны пішуць або ў каментарыях, або проста тлумачаць на уроках. Такім чынам, стварэнне віртуальнай старонкі літаратурнага персанажа з дапамогай сродка нейрасетак з'яўляецца эфектыўным спосабам укаранення рэсурсаў штучнага інтэлекту ў адукацыйны працэс. У гэтым мы пераканаліся, калі на уроках літаратуры выкарыстоўвалі згенераваны кантэнт для напаўнення прадстаўленага аккаунта Андрэя Лабановіча.